Усім прывітанне! Гэта Чык-чырык, бла-бла-шоу, у якім Алексей Сапрыкін і Павел Свердлоў абмяркоўваюць галоўныя, важныя, цікавыя навіны тыдня разам з арміяй экспертаў з Твиттера. Боже мой, ты сказаў арміяй. Без жартаў. Дарэчы, пра войскі, трохі мяне перадзёрнула. Пра ядзерку, пра каліноўцаў шмат будзе. Ну, такі час, сябры. Такі час. Ну, але больш таксама лёгкія тэмы будуць, пра бульбачку нашу, так што... пра курс долара. Курс долара, гэта нелёгкая тэма. Курс долара, я чую, мяне адразу прыціскае да зямлі. Просто ў параўнанні з доларам беларускі рубель лягчае. Я да гэтага. Лягчае. Хутка уляціць. Сябры, пачынаем, як звычайна, з філасофскага твіта. Твіта такой самарэфлексіі ад Джипсенкова, які піша так. Што мне ў асноўным прыносіць беларускамоўная стужка? Ну, твіттера трэба разумець. Культура, гісторыя, палітыка. Што прыносіць рускамоўная? Тарчкі, паліаморія, рэклама Яндекса. І як у вас? Як у вас, сябры? Ну, у мяне рэкламы Яндекса няма. Джипсенкоў, не ўваходзь у другі аккаунт свой, рускамоўны. Просто заставайся беларускамоўным, і стужка будзе добрая. Гаворка ж не пра яго аккаунт, не пра те, што ён прыносіць, а пра стужку. І на што нам гэта рускамоўная стужка? Я табе скажу, што ніводнага разу рэкламу Яндекса я не бачу. Таму што ў Польшчы яе няма. Тут рэклама іншых сервісаў. Ясно. І ведаеш, што я яшчэ скажу пра сваю стужку? Так часто мне сталі трапляцца посты Ілона нашего Маска. Просто так часто. Адміністратыўны ресурс? Я, можа, там на яго падпісаўся некалі, але я нават не ведаў увогуле, што ён там нешта піша доўгі час. А цяпер реально кожны раз, як заходжу ў Твиттер, там першы, другі, там трэці, гэта пост Маска. Ніводного разу не бачу. Так што, да, чувачок набыў Твиттер і такой, ну цяпер будзеце чытаць мяне все, прычым. Напішы лепш кніжку. Ну, гэтай тэмай і працягнем, сябры. Розніца ў беларускім і расійскім падыходзе да Твиттера. Што пішуць у рэплаях Джипсенкова? Ну-ка. Вось, напрыклад, Анта піша. Мне прыносіла крымінальныя навіны, гвалт, забойства, наркотыкі, яшчэ рускую апазіцыю. Это расійскамоўная стужка, відавочна, да? Хаця, можа, ёй беларускамоўная стужка прыносіла расійскую апазіцыю. Ну, не паверу. А зараз усё ў м'ют, то бок радыкальны спосаб чытаць у Твиттары тое, што не псуе настрой і што ўвогуле кладзецца неяк у тое, што ты хочаш чытаць. Ведаю, што некаторыя твіттерскія, там можна зрабіць такое выключэнне, выключыць словы, которые ты не хочаш бачыць. Усіх перабаніць. Все рускія словы выключаеш, то не бачыш этого просто. І жывеш сабе спакойненько, чытаеш пра культуру, мову. Твиттер, сябры, месца, дзе можна выключыць усе рускія словы. Адзінае. Я думаю, месца ў свеце. Да. А вось баявая гадзіла адказвае нешта супрацьлеглае. Свары і самахвальства на беларускай, срачы і выпендрёж па-рускі. Карацей, што то, што гэта... Гэта Твиттер, сябры. Ну, сябры, і самы такі лайтовы, прыемны срач у Твиттары, які мы будзем абмяркоўваць сёння. Давайте паглядзім на гэта. Што скажуць беларусы, пытаецца Вінцэсэнція. Вінтэсэнція, это некая... Вінтэсэнцыя. Не, гэта з Гаррі Поттера штосьці. Некая, ведаеш, чары нейкія. Карацей, а тут пытанне такое. Маю да вас пытанне. Картопля з саломкаю ці пластынкамі? І фоткі, якія перашкаджаюць мне далей праводзіць. Я спадзяюся, што на спадарства вы ўжо паабедалі, ці калі не паабедалі, вам прыйдзецца хутка чысціць бульбу і, значыць, вырашаць саломкаю ці пластрамі. Ну, вы разумееце, толькі адгрымелі вось гэтая рагачоўская ці глыбоцкая. Дранікі з мукой ці без мукі, з лукам ці без лука. Наце вам, з саломкай ці кавалкамі.
Што пішуць у Ну, рэплаях? што, якая тут бульба? Паглядзела на больш фотаздымкі падабаецца? і пайшла смажыць бульбу з саломкай, потым наверх кроп запіваць кефірам. Камуі. Ух. Далей давайте. Толькі саломка, смажыць з цыбуляй, а потым жэрці са смятанай і кропам, пакуль што ўсе знаходзяцца ў кропе. І ў кісла-малочных прадуктах Да. таксама. Саломкай на сланечнікавым алеі, плюс соль, плюс перац, і каб ажно хрумсцела. Любіць паджарачку. Ага, клас. З саломкай. І Гэта была ведаеш? адна партыя. Так, гэта был адзін бок. Партыя за саломку. Так. Другая партыя. Толькі так, піша нам чэрсонец. Да пластрамі. Гэта кавалачкам. Только пластрамі это ўсё ж таки як это? Мяса можна парэзаць. Владимир піша. Кавалкамі па-дзеравенскі. Во што згадалі. Па-дзеравенскі? Ты глядзі, па-дзеравенскі. Па-дзеравенскі? Вось хто всіх прымірыў-то. Макдональдс. Там хоч... Так, смачна было. Это фры, хоч па-дзеравенску. Хоч окупает, да? Значит, глядзіце, ну, реально так грамадзянская вайна можа пачацца, да, вот, паміж саломачнікамі і кавалачнікамі. Вот. Але прыходзіць Владимир Грамадскі і піша нам без розніцы. Пацифіст, атрымліваецца? Атрымліваецца пацифіст. Але я не разумею, конечно, як это без розніцы, толькі саломкай. Так. Ну, і, як это сказаць, прыйшоў леснік і ўсіх разагнаў. Мітозе, лол, што піша? Бульба толькі дранікамі. Якая саломка? Якія кавалкі, сябры? Толькі Мне дранікамі. здаецца, што гэта зяноновец ад бульбы. Ага, типа такой... Радыкальна. За столом сядзяць і спрачаюцца саломкай ці кавалкамі, і тут прыходзіць мітозе і пераварочвае стол. Як... Зянон Станіславович. А табе што больш за ўсё падабаецца? Я ж ужо сказал. Саломка? Саломка. А мне больш за ўсё, я б вот паміж імі выбраў, канешне, бабку. Да вы спецыфічныя маеце густы. Больш за ўсё бабка падабаецца. Бабку. А вось гэтая пласцінкамі я не А хочу... бабка выбрала б цябе? Грыб ты маеш на увазе? Нет. А бабка? А бабка. Крыцей, ты таксама перагарнуў стол. Ну так. Я так пагляжу. Бо вось гэтае то, што пласцінкамі, прабачце мяне ўсе, хто за пласцінкі, я лічу, што гэта нейкае вычварэнне з бульбы. І я так разумею, што это пласцінкамі, это з вечару адвараная бульба, і вось на раніцу гэта падсмажваецца, Не-не-не-не. і потым ужываць. Ну, мне здаецца, што это нельга есці учорашнюю бульбу. Так, як ты робіш, што я раблю. Канешне, наварыў з вечара бульбы. Здзек над цымбалямі. Всю, конечно, не з'еў, паеў з мясам бульбы, як нам не рэкамендаваў адзін чалавек рабіць, але мы назло яму просто паелі бульбы з мясам, а на раніцу-то, ну, засталася бульбачка, ну, ты яе... Свінням. Ох... Ну, а вось наступная тэма, я нешта не разумею, гэта халівар ці наадварот, гэта спроба неяк прымірыць дзве суседнія краіны і нацыі. Усяслаў Пашкевіч піша нам, як змяняліся беларуская пагоня і літувійскі віціз. І далей 6 варыянтаў гэтага герба. Вось, зверху літоўскія, 1918-1940, 90-92 і цяперашні з 92 года. А ўнізе пагоня наша беларуская. 18-19, 1920, ну далей працяглы час, калі не ўжывалася, і 91-95 гады таксама тая пагоня, якую мы ведаем і заспелі. Ну что? Вот. На што вы намекаеце, спадар Усіслаў Пашкевіч, што нам трэба, як это, конкурс прыгажосці гербаў, да? Вот нам трэба выбраць той герб, які... Мне падабаецца другі варыянт літувійскі. Больш за ўсіх. Ён актыўны. Ён актыўны. Все як быццам бы астатнія, яны трошкі няма дынамікі. А ў гэтым адчуваецца адразу пагоня, што гэта пагоня, што гэта не проста там на дыбы ўстаў гэты конь з вершнікам. Чакай, пагоня, гэта ж у нас, а ў іх віціз.
А Витязь, ты ведаешь, что значит по-литовиску? Ну, я Витязь думал, это- ведаешь, что Ну. Витязь это типа, Витязь, да, Витязь, по-расійску. як бы вершник. Не, як бы, богатыр, волод. Типа, Волод. я вот думал, Мгм. что это так. Не, это не так? Насамрэч, Витязь по-літоўску означае пагоня. Шок. Ну, То бок, доганяць, і у нас пагоня, і ў іх пагоня, але просто пагоня Просто па-літоўску это- это Витязь. так. Гэта вельмі новая і цікавая інфармацыя Так для што мяне, і я думаю, що і для вас. сябры. Няма Наўрад ці гэтых вы гэта ведалі. розніцы гербаў. Ёсць адна пагоня і ўсё. Значит, Яна ш- аб'ядноўвае беларусаў, літоўцаў, бо працяглы час мы усе жылі в адной дзяржаве. Адна пагоня, але розная. Два рэплаі просто на ўскідачку адразу. Беларуская узора 91-го года самая прыгожая і гарманічная, піша нам ход думак. Спадар Крукоўскі, памятаю, пісаў, Наступны. намаляваў. Берасцянкі пішуць нам. Літоўскі другі варыянт топчык. Ось тое, што ты казаў, да? Моя. То бок тут ізноў пачынаецца. Мгм. Колькі людзей, столькі і меркаванняў. Але ёсць іншыя людзі, Правакатары. Назовем их так. якія пішуць нам вот што. Вось только пішуць реальнасць другая. Про 18-19 пишут. Про литовский герб. Такого государства не существовало. Про белорусскую. Это про белорусскую. Угу. Такого государства не существовало. И выкрэсліваюць 91-95 быццам бы просто не было гэтага там. И спасылаюцца на референдум 95-го года. Ну, мы это, по-моему, провокатор литовец пишет в Твиттере. Такое адчуванне ў мяне. У яго тут ёсць сцяжкі літоўскі сцяжок і сцяжок Еўросаюза, так што магчыма гэта літовец. Это на што намекае? На то, што не існуе ніякай беларускай гэта не наша сімбаль, ён напэўна на гэта намекае. Типа пагоня гэта калі ласка Не чапайце сваімі бруднымі лапамі. Беларусікі заставайцеся савецкім со сваёй капустай. Да, серпом серпастым малаткастым. Ну, не-не-не. ці пагаджаюцца твітарскія з такім падыходам? Да, не пагаджаюцца. Якая іронія, піша Ўсяслаў Пашкевіч. Дзяржаўныя дзеячы Літвы ў 1918 годзе БНР вызнавалі, утрымлівалі асобны беларускі атрад, беларусы ўваходзілі ў склад літувійскай тарыбы, а бедненькі Дарыус, ну гэта вось цяперашні літовец, все вызнаць не можа. Атрымліваецца, Дарыус не прызнае і гісторыю Літвы. То бок, чамусьці ў 1918 годзе у літоўцаў все было нормально. З беларусамі і пагоні. К пагоні, так? Да, а вось у 2024 вот літовцы что-то все ніяк не могуць. Это уяві все дзяржавы, якія выкарыстоўваюць сваім сімбалем орла, такие, не, гэта наш орел. Там, а вы все самозванцы. Я не веду, Нямецчына, такой дзяржавы не існавала. Польша, да нават там Чарнагорыя, Расія, Албанія. Уяві сабе, Штаты кажуць, на нашым сцягу зорка, нават 50. Да, таму вы все... Таму вы, китайцы, не выкарыстоўваеце. Китайцы, калі ласка, у вас там сколькі? 4 ці 5, я не памятаю. Або в'етнамцы, да? Не выкарыстоўваеце. Не выкарыстоўваеце. В'етнамцаў, я так разумею, ты не здарма тут згадаў у нашай размове, але пра іх крыху пазней, сябры. Застаемся все ж таки у Літве на нейкі кароткі час на наступны сюжэтик. А гэта таму, што наступны сюжэтик так у нас прысвечаны. Я нават пакажу спярша гэты твіт Джипсенкова. Мы ўсё яшчэ думаем пра цябе. Напісана тут. Дзяўчынка ляжыць, слухае зямлю, дзе-недзе там у глыбіні. Пад гумусавым слоем. Трохметровым ці колькі там. Гэта пашпарт. Новай Беларусі. Да. Давно нічого не было чуваць пра яго, сапраўды. Ну, і даць нічога і сказаць няма. Да? Вось. Тут, ведаш, не першы раз такое бачу, але заўжды здзіўляюся, і гэта такі, ведаш, самарэплай. У першым твіце не дапісаў. Не зместілася, можа. Не зместілася, да. І вось гэта парафраз гэтага вядомага выраза: хто чакаў пашпарт Новай Беларусі, у таго няма мазгоў. А хто не чакаў, у таго няма сэрца. Ясна. А ўвогуле гэта, мне здаецца, пра сацыялізм ці пра камунізм і пра маладосць, да? Хто ў маладосці быў камуністам, у того няма мазгоў?
Не, хто ў маладосці не быў камуністам, у таго няма мазгоў, хто ў старасці стаў камуністам, не быў. Все пераблытаў, сябры. Карацей, вы зразумелі, да? Ну, мы зрабілі выгляд, што зразумелі, да. Вас, гэтых в общем, камсамольцаў. Калі ты чакаў пашпарт Новай Беларусі, у цябе з галавой нешта не ў парадку. Калі не чакаў... Мы зразумелі. Не трэба нам паўтараць. Нягледзячы на то, што у нас няма мазгоў, паўтараць нам не трэба. Я просто аблажался, бачыш, і просто вырашыў паўтарыць добры жарт Джипсенкова, каб згладзіць крыху эффект. Ковалок Мотыки пишет нам: лучше расскажите, как выйти из гражданства и выслать старый бандеролькой. Давайте мы так само послухаем. Пашпарт старой Беларуси. Спадар Мотыка. А ніяк, спадар Мотыка, наколькі я разумею, ніяк. Просто, ну, асабліва, калі ты знаходзішся за мяжой. У Тадевыша Кандрусевича. А ён мае такую праблему. Ну, яго, памятаеш, не пусцілі ў Беларусь. Да. Калісьці. С пашпартам беларускім, але не ўязны, нон-грата. Ну, ты ўсё роўна застаешься грамадзянінам. Ну, пэўна, так. А я скажу так, што спадар Ковалок Мотыкі трэба было думаць раней. Гады 4 таму... 150. Не, ну это, конечно. Это да. Былі б ужо вы з іншым пашпартам. Вось. Але гады 4 таму трэба было зрабіць што-небудзь. За што вас бы сёння наша дзяржава, якая здаецца, як это, про людзей, вся такая, не раскидывается, да, беларусамі. Порвала свой пашпарт. І што, гэта ёй дапамагло? Не дапамагло. То бок яна сядзіць у турме, не гледзячы на тое, што яе там абвінавацілі ва ўсіх грэхах, все роўна грамадзянка Беларусі. Ну, хаця яна порвала пашпарт, каб не выехаць, это, ведаеш, іншая трошкі справа, да. То бок тут ты Кандрусевіча згадаў, гэта два кардынальна розныя прыклады. Спадара Кандрусевіча не пусцілі ў Беларусь з цэлым пашпартам, а Марыю не выпусцілі з падраным. Карацей, думаем, што такое зрабіць. Максим Бай піша: нават сумуем па пашпарце Новай Беларусі, да, пакуль атрымоўваем польскія дакументы. Там мне здаецца, што той, хто атрымоўвае польскія дакументы, ён якраз таки не сумуе, ён такой: ён не сумуе, ведаеш чаму? Таму што польскі праязны дакумент трэба атрымліваць кожны год. І засумаваць не паспяваеш. Затое новая фотка кожны год. А то ведаеш, там умоўна у 25 гадоў у беларуса в пашпарце тая самая фотка з часоў, калі яму было 16. Уже там все змянілася. А калі ты, напрыклад, ездзіў за мяжу з бацькамі, табе было 4 гады, а пашпарт мяняць толькі ў 16. Вось гэта яшчэ больш смешна. Ну, табе яго яшчэ паказваць там няма каму. Яшчэ памятаю смешны момант, караці, ехалі неяк на басовішча. Ну і все гэтыя музыкі, у іх пірсінг, прычоскі, валасы фарбаваныя там, і ты памежнікі реально лахаюць. А ў пашпарце котики. В пашпарце, да, в пашпарце нормальный человек, а тут просто яны такія... А музыкі таксама такія... Ну, это я, да, што? Якія пытанні? Вось. Ну і што ж стала цвіком? Тутэйшы піша: Кавалеўскі разумны чалавек, а ён у офісе займаўся пытаннем пашпарта. Займаўся пашпартам. Рана зразумеў, што вялікай колькасці беларусаў нельга дадому, пачаў супрацоўнічаць з урадамі краін. То бок гэта пра то, як праект пашпарта пачынаўся. Але шкада, што скандал з вытворцамі і дызайнерамі зарубіў добрую ідэю. Зараз можна чакаць, што і некаторыя краіны перагледзяць свае падыходы да беларусаў. Слухай, а гэта ж ужо адбываецца. Некаторыя краіны ўжо з беларусамі так сабе паводзяць, быццам бы і не беларусы яны. Быццам бы яны якраз беларусы, але вот это какие-то не беларусы коцікі, а такія беларусы, ад якіх трэба трымацца падалей. За што вы так? Тым больш, што у беларусаў з вамі нават нашмат больш агульнага, чым вы можаце падумаць і ўявіць. Ты пра што гэта? Я гэта пра тое, што Дмітрый Гурневіч піша нам, што калі прэзідэнтам Польшчы стане цяперашні міністр замежных спраў Радаслаў Сікорскі, то атрымаецца, што ўпершыню і прэзідэнт, і першая ледзі
ягоная жонка то адной краіны ягоная жонка Ан Эпплбаум будуць з каранямі у Беларусі. О, Бабка Сікорскага была Пашкевіч з падстолбцаў, дзед Эн Эпплбаум з Кобрына, нават дзяды. Дробязь, але прыемна. Но ёсць яшчэ адна краіна, ўсё ж такі, дзе і прэзідэнт і першая ледзі былі каранямі. Ізраіль. З Беларусі? Не, Беларусь. Ну, але да, наконт замежных краінаў, то гэта рэальна вельмі цікава. У Ізраілі, мне здаецца, ўсё ж такі толькі самі прэзідэнты былі з беларускімі каранямі. Ну пра іх жонак мы нічого не ведаем. Цікавая акалічнасць, што у Сікорскага, у міністра, цяперашняга міністра замежных справаў Польшчы, які... І што, ты будзеш думаеш, што гэта будзе вось такая вот для беларусаў, да? Адразу ўсім палёгка такая, да? Дакументы будуць даваць? Слухай, ну, увогуле, ведаеш, вот мы разважалі только што пра гербы беларускі і літоўскі, да, і ты сказаў такое, што мы там былі ў адной краіне доўгі час. Так вось і з імі мы былі. Мы ўвогуле. А у якой колькасці расійскіх прэзідэнтаў беларускія карані? Ці там беларускае паходжанне? Нешта Ельцин са Свердлоўска, Владимир Владимирович з Ленинграда, Медведев, відаць, таксама ці з Ленинграда, ці з Москвы. Як бы... А як яны там апынуліся? Да чужыя людзі нам. А тут, калі ласка, і столбцы, патэнцыйны прэзідэнт і патэнцыйная першая ледзі. Столбцы Кобрын. Дзесьці я там блізка таксама. Заўважаюць, адразу папраўляюць Гурневіча, што ўжо быў адзін такі прэзідэнт Польшчы, Кваснеўскі Александр, родам з Вільні. Яго бабуля, не сам Александр Кваснеўскі, имела прозвище Акимович. Паўсюль нашыя людзі. Ну, тут, канешне, маглі б адразу набегчы вот эти вот людзі, якія перакрэслівалі беларускі герб. Акимович, Айкімайте, Айкімене. Акімічуце. Да? Вось, але, ну, ўсё ж такі з Вільні і Акимович. Да? Ага, піша нам Вава БЛР. А яшчэ асабліва прыемная тая палітыка візавая іміграцыйная, якую ён, то бок Сікорскі, праводзіць. На маю думку, так дрэнна для беларусаў з боку Польшчы не было ніколі, на жаль. А я вось не разумею, мне здаецца, што пакуль што прынамсі ўсё нармальна да беларусаў. Мне здаецца, што гэты твіт звязаны менавіта з апошнімі падзеяннямі і заявамі, у тым ліку Туска. Хіба што праграму Poland Business Harbor прыкрылі? Таму што там яна выкарыстоўвалася для... Не праз беларусаў яе прыкрылі. Яна выкарыстоўвалася там для того, каб правесці 120 000 замежнікаў, які не скарысталіся візамі гэтымі, да? Панабіралі візаў і ездзілі на закупы. Тое ж самае тычыцца ўсіх астатніх, которые там з гуманітарнымі візамі ездзілі на закупы. Самі вінаваты, да? Не, ну гэта просто вось эта хітра вымудранасць. Яна псуе стаўленне да людзей, якім сапраўды патрэбная дапамога. Карацей, сябры... І наступствы гэтага потым адчуваюцца. Давайце цаніць то, што ёсць, у прыватнасці ў Польшчы, пакуль гэта ёсць. А то ёсць іншыя прыклады, сапраўды. Тутэйшы піша, то бок, што ёсць і мінусы ў тым, што Сікорскі можа стаць прэзідэнтам. І вось утворыцца такая сітуацыя, пра якую піша Гурневіч, з ім і з яго першай ледзі. Такія адчуванні, што Сікорскі на цяперашняй пасадзе нашмат карысней і для беларусаў у тым ліку. А яшчэ змарнуе шанец стаць прэзідэнтам, што, як па мне, больш уплывова знутры краіны. Я сказаў прэзідэнтам, шанс прэм'ерам змарнуе. Так прэм'ерам жа і Туск. Ну, Туск, але што, калі... Я вось не ведаю гэтых акалічнасцяў, калі чалавек у Польшы робіцца прэзідэнтам, ён уже не можа стаць прэм'ерам. Не, ну просто ён будзе прэзідэнтам, і на наступных парламенцкіх выбарах ён... Потом же можа прэм'ерам стаць уже пасля свайго прэзідэнцтва. Ну, а там уже будзе, ведаеш... Так далёка мы не заглядываем. Чаму? Даведаецеся, сябры, у нашай наступнай тэме. Да. Таму што чаму? Чаму мы не плануем на доўгі час? Таму што паглядзіце, што піша нам назіральнік. Пасля працы, стомлены, зайшоў у Twitter рэлакснуць. Замест гэтага даведаўся, што хутка ядзерная вайна.
Вау. Адпачынак што трэба, канешне, дзякуй. Эксперты што трэба ведаюць, Ну, напэўна у іх нейкія ёсць каналы. Ці ёсць сэнс Спецсувязі. планаваць на праз адзін тэрмін Сікорскага, які яшчэ не стаў прэзідэнтам, да? Калі заўтра ядзерная вайна. Алекс Лазараў піша: стаўлю піва, што ніякай ядзернай вайны не будзе. Так. Класны падыход, да, сябры? Падыход увогуле геніальны. Слухай, Бок- калі выйграеш, што не будзе, ну... Не, выйграць немагчыма, таму што не акрэслены тэрмін. А, так. Ядзернай вайны Значыць- не будзе, ён піша, але не будзе калі. Заўтра, паслязаўтра, не зразумела. Не будзе. Караці, ніхто з Пакуль такім... ядзернай вайны няма, ён піва Ён нікому не прайграе, ставіць. як бы, да. А калі яна будзе, ўжо піва нікому не спатрэбіцца. Ну, відаць, не. Ну, ці, прынамсі, каб паставіць каму-небудзь піва, трэба будзе добра пастарацца. Або усім будзе не да піва. Пра гэта і піша Шунан. Хітры, бо як ще будзе, то піва табе ўжо і не спатрэбіцца. І Крым не наш піша: не люблю гарячае піва. Да, падчас ядзернай вайны. Хаця, ведаеш, можа быць, з Піва дапамогай закіпіць. гарачага піва можна будзе лекавацца. Лекаваць прастуду. Мгм. Глядзі, піша чалавек, які мае пінскі кошык, такі нікнейм. Май. У ЖЭСах ужо вісят аб'яўкі, Так. як трэба сябе паводзіць падчас ядравага удару. На жаль, не сфотаграфаваў, але пазаўчора бачыў. То бок пінскія ЖЭСы, Пінскія Штосьці нешта ведаюць ведаюць, і так? рыхтуюцца. Угу. сябры. Ну, калі ЖЭС, тая арганізацыя, которая ўсё ніяк не можа спрагназаваць, калі будзе снег. Не, ЖЭС гэта вам не абы што. Гэта Ну. лепшыя палітычныя аналітыкі. Гэта думаю, звесткі з самых першых крыніцаў. Яны найлепшыя гэтыя супрэматысты. Зафарбоўваюць все, што трэба, все, што не трэба. Назіральнік пачытаў все гэта і піша такі твіт ужо наступны. Так. Я год таму, можа, і баяўся ядзернай вайны. Цяпер я яе нават чакаю. Бо жыць вось так у адвечным чаканні ўжо няма сіл. Хочацца, каб усё ўжо скончылася. Будь якім чынам. Ты не чакай, чаканне дастала. Нешта крыху нават шкада чалавека, не глядзячы на тое, што я яго забаніў, таму што он... Ты не чакай, ты не чакай. Вось, але ну, гэта ўжо такі крыху суіцыдальны падыход. Фатальны. Да, типа, ўжо няхай все это як-небудзь скончыцца, ўжо пофігу як. Вось, ну, але... Хочацца чалавеку перагарнуць старонку. Я скажу табе, што я з тых людзей, якія таксама не вераць у тое, што бліжэйшым часам будзе нейкая ядзерная вайна. Так што... Я засаднік. Праспяваў нам толькі што: Алексей, ты не чакай, сюрпрызаў не будзе. Але сюрпрызы ўсё ж такі непрыемна здараюцца. Непрыемныя. Слова за слова падабраліся мы да галоўнай тэмы гэтага тыдня. Грымнула яна проста як снег на галаву. Андрэй Стрыжак вось піша: былога каліноўца, затрыманага ў В'етнаме, перадалі лукашыстам. Ну і далей выснова Стрыжака. Запомніце гэты аргумент у спрэчках, ці бяспечна ехаць у розныя спецыфічныя краіны. Ну, то бок, у В'етнам небяспечна. Вось для чаго напісаў Стрыжак гэты твіт. А не для таго, чтобы нам паведаміць гэтую жахлівую навіну пра тое, што хлопца, які ваяваў у палку імя Каліноўскага, абараняў краіну, жыў апошні год у В'етнаме, просто схапілі, пасадзілі в самалёт і вывелі. Так неяк хутка Стрыжак піша, адбылося. Напрыклад, з тым жа гнётам. Год працягвалася. З гнётам неяк все добра вырашылася, а тут адразу пум-пам. Але гэта якраз тое, пра што толькі што пісаў Шеймлес у папярэдняй нашай тэме. Ці пагадзіўся б ты, дружа, каб все скончылася менавіта так? Да, вось развязалася гэтая сітуацыя з чаканнем. Ты ведаеш, што прыедзьце, адсидзіце і жывіце спакойна. Ну, тут, дарэчы, сітуацыя вельмі дрэнная, таму што мы яшчэ не ведаем артыкулаў, не ведаем дэталяў, але тэрарыстычная арганізацыя, гэта статус палка Каліноўскага у Беларусі, і за тэрарызм у Беларусі ёсць расстрэл. Вось, так што... пакаранне. І памятаце этого несчастного немца Рыка Крыгера, якога прысудзілі да расстрела. Вось якраз як бы такі выпадак. Слухай, ну немца абмянялі?
абмянялі. А тут могуць абмяняць на кагосьці? Могуць, ёсць такія заклікі да Украіны найперш, каб уключыць яго у вось гэты пералік людзей на абмен на расійскіх шпіёна вайсковапалонных. Можна расійскі. А вось гэта як, піша нам Максім Бай? Тым больш, што да Украіны ёсць пытанні ў гэтым сюжэце. Адназначная гісторыя, насамрэч. И далее, я так разумею, цитата аднекуль. По просьбе штаба полка Костуся-Калиновского, с которым у бойцов возник конфликт, Главное управление разведки Украины закрыло Василию въезд в Украину. Позже правительство Литвы запретило ему въезд в Евросоюз. То бок человек воевал за Украину. Атрымаў ранение, цудом выжил. Узнагарода есть. Узнагарода есть. И ему закрывают въезд в Украину. Ну, реально, для Украины гэта нейкая пляма на репутацыі, я не ведаю. Ну, не пляма, гэта лужына. Як гэта так? Калі гэта так, як пішуць, таксама трэба правераць. Магчыма, гэта не так просто. То гэта лужына. Сандра Бэйбі Патэда піша нам. І тут Бульба до нас дагнала. Хацелася б, каб ПКК даў каментар адносна таго, што па іхняй просьбе ГУР забараніў въезд в Украіну, што такого зрабіў Каліновец, што яны прынялі такія меры. А ПКК ўжо сказаў, там есть уже две часткі ПКК ў соцсетках. Былыя каліноўцы з большымі соцсеткамі і новыя соцсеткі дзейных каліноўцаў. Нічога незвычайнага. Да, это ж Беларусь. Да. Значит, дзейныя сказалі, што яны пакуль не будуць каментаваць, што яны ўзаемадзейнічаюць з усімі структурамі, з якімі можна і трэба ўзаемадзейнічаць. А гэтыя, на якіх і ківаюць, дарэчы, калі кажуць, што яны правернулі гэтую. Да, ініцыявалі праз свае нейкія сувязі ў галоўным управленні разведкі Мінабароны Украіны гэтую забарону на ўезд, яны апраўдваюцца, што ГУР увогуле не мае ніякіх дачыненняў да забароны на ўезд ва Украіну. Типа гэта памежнікі і СБУ. Але ці так важна, хто менавіта забараніў, які орган забараніў Верамейчыку выязджаць ва Украіну? Мне здаецца, абсалютна неважна. Факт у тым, што забаранілі. Ярач піша: сёння разбіліся мае ружовыя акуляры. Я не меў ілюзіяў наконт уладаў Украіны ці Літвы, таму яны мяне і не расчаравалі. Але я стварыў сабе ілюзію на падставе досведу жыцця ў чужой краіне, што беларусы не ладзяць іншым беларусам у дыяспары праблемы праз нейкія бытавыя канфлікты. А тут мы даведваемся, што там, аказваецца, разборкі паміж байцамі, што яны нешта там не падзялілі, і дайшло да таго, што калі гэта праўда, што адна частка байцоў больш уплывовая з адмінрэсурсам. Вот так вот, да? І то бок і Літва яму таксама забараніла у прытулку. Ось гэта былі пытанні да Украіны. Цяпер давай блок пытанняў да Літвы. Таму што Твіттер, сябры, ён ва ўсім разбіраецца. Окей, давайте. Это рэплай на пост Стрыжака. Я нагадаю пра тое, што не трэба выбіраць спецыфічныя краіны для эміграцыі. Баця піша: Літва ў гэтым выпадку, гэтая розная спецыфічная краіна, да? У якой Васіль Верамейчык жыў і быў прызнаны пагрозай нацыянальнай бяспецы. Канешне ж, піша Стрыжак, паводзіны Літвы — гэта прычына ехаць у Беларусь транзітам праз В'етнам за дзяржаўны кошт. Ну, Андрэй, а куды мы ехаць? Постфактум, заднім умом, мы ўсе разумныя. Хто ведаў, што гэта прывядзе? Чалавек год пражыў у В'етнаме, все было добра. І прычым, мало таго, што год пражыў, ён же хацеў яшчэ легалізавацца ў Польшчы, але не далі яму, ну, в сэнсе далі, але ён не захацеў сядзець. Там была абсалютна дзіўная гісторыя, што яго хацелі, ён прыехаў у Польшу, папрасіў прытулку, але яму сказалі: будзеш жыць у лагеры. Такая вось версія ў яго, уласна, да? Ён сказаў: я не хачу жыць у лагеры з пакістанцамі, чакаць, развярнуўся і паехаў назад, паляцеў назад у Грузію. Гэта ён з Грузіі лецеў. У Турцыю, у Турцыю. Ну, окей. А цяпер кажуць, што, магчыма, ён проста не разабраўся. Таму што ёсць такая норма, калі табе няма дзе больш жыць, тады цябе селяць у гэты лагер, да? Але, ну, уявім сабе, што чалавек прыляцеў
яму нешта пачынаюць казаць, ён разумее, побач гэта іншыя мігранты, ён разумее, што его уцягнуць у нейкі там лагер, ён ведае пра гэтыя лагеры, што ўмова там не цукар абсалютна, да? Ну слухай, але улічваючы ягоны досвед баявы і якім чынам і з якімі праблемамі ваяры пасля вайны жывуць, і якая ім патрэбная дапамога, ён мог просто не выключыцца ў пэўны выключыцца і рэчаіснасць ацэньваць зусім па-іншаму. Да, ну, ён герой, ён, ну што, он будзе ў турме зараз? Маеш рацыю. Не годны ён гэтага. Мне здаецца, што людзі, якія ваявалі, ну, яны рэальна рабілі нашмат больш, чым мы з тобой робім. А цяпер з чым яны сутыкаюцца у грамадзянскім жыцці? З тым, што да іх все ставяцца, ну, як да нас, ніякіх льгот, ніякія заслугі, там, кроў пралітая, яны не працуюць. Тым больш, што ў іншай краіне. Давай да, так. Ты Он прилетаешь в Украине, правильно? Прилетаешь у Литву, тебе кажуть, ты погроза национальной бяспецы. Ты прилетаешь у Польшу, тебе кажуть, ці ты так разумеешь, да, вось праз гэта слой таксама сваіх уласных уяўленняў. Жыві, ідзі у лагеры, там паўгода чакай абароны, да. Тут ёсць пытанне, чаму людзі, якія абаранялі Украіну, якой дапамагае ўвесь свет, ну, заходні цывілізаваны. Ладно, цывілізаваны, окей. А чаму, то бок зброю ў Украіне можна пастаўляць, там, дапамагаць і так далей, а людзі, чаму да іх вот няма нейкага асаблівага стаўлення? Ну, мусіць быць, як да ветэранаў любой іншай вайны. У афганцаў, вон, у беларускіх, які статус? Цяпер Лукашенко адмяняе, пазабіралі, да, але калі былі раней, да, гэта быў паважаны статус, паважаны чалавек. Яшчэ давайте пра Літву пачытаем. Дзякуй Літве, што прызнала былога каліноўца пагрозай нацыянальнай бяспекі і забараніла ўезд у Еўрасаюз. Цяпер ён у Беларусі і невядома, што з ім будзе. Ну, вось ты казаў пра Лужыну на рэпутацыю Украіны. А Літва ўжо дала каментар, я не зразумеў толькі афіцыйны ці такі нефармальны. На Дельфі было, што да, мы яго прызналі пагрозай нацыянальнай бяспецы, бо мы лічым, што ён уяўляў пагрозу нацыянальнай бяспецы Літвы. А яны патлумачылі, чаму менавіта? Нет, не было там тлумачэння. А цяпер тое, што вот мы з табой што раздзімаем, да, і так. Твиттер і все астатнія, а гэта спланаваная кампанія таксама спецслужбаў. Думаеш, так што мы з табой ліем ваду, так? На млын КДБ атрымліваецца. То бок, калі дапусціць, што ён агент, то гэта была правакацыя. Типа, ён палку Каліновскага был агент, в Літву прыехаў агент, Польшу прыехаў агент. Штилец атрымліваў нямецкае грамадзянства? Узнагароды эсэсаўскія. Ну да, ён же был там вообще штандартенфюрер СС. Але агент? Агент. Это мы допускаем, мы зараз не сцвярджаем ніякім чынам. Глубоко законспіраваны. Ты думаешь, что такі быў вось ход думак что, ну, яны ж там неяк правяраць. Я не ведаю, якая там, ну, вот, і паехаў сабе ва В'етнам, і жыў там, а потым яго вырашылі як бы зліць, ну, і вернуць. Просто вернулі ў Беларусь такім чынам. Нам всім показалі. Не, просто мяне турбуе, што вось хуткасць гэтай экстрадыцыі, што яго вось узялі... 13-го узялі, а 14-го ён ужо ў Беларусі. Ну, нема, то есть в'етнамская там паліцыя... Быццам бы яму просто квіток на самалёт не разбіралася, што да чаго там, яны такі, ну нам паступіў запыт на экстрадыцыю, все, давайте, калі там наступны рэйс у Москву, давайте его туды. Ну, все ж таки, мне здаецца, што гэта альтэрнатыўная гісторыя. Але час у нас такі, што... Цікава просто пра гэта падумаць, бо я да чаго, што не ўсё, што ляжыць на паверхні, з'яўляецца праўдай. Давай яшчэ 3 твіцікі, ўжо такія рэфлексійныя па гэтай тэме. Хвіліначка геаграфіі, піша нам Агабай. Для беларусаў планета Зямля падзяляецца на 2 паўшар'і. Тое, куды забаранілі ўезд жмуды, тое, дзе можа арыштаваць гыбня. Как-то мінус вайп нейкі. Ёсць 2 паўшар'і. На куды ты сам сядзеш? Да, на куды сядзеш. Выбар такі сабе. Міхась Ільін піша, адкуль не ўцякай, куды не бяжы, і тут ты чужы, і там ты чужы. Лявон Вольскі ўсё ж такі прарок. Яшчэ адна класіка, да. І хлопец у шортах дабівае тэму.
Адныя краіны выдаюць луке, другія краіны садзяць за краты і хочуць выдаць. Трэція аніяк не даюць легалізавацца. Чацвёртым, што ты рызыкаваў сваім жыццём за іх волю. Што застаецца? Нічога не застаецца. Нікому, нідзе беларусы не патрэбныя. Ну, добра, што дадае, што асабліва ў самой Беларусі. Гэта мы, конечно, я хочу адказаць словамі яшчэ аднаго класіка беларускай музыкі, ужо пайшоўшага ад нас Александра Кулінковіча. На Марс, рушым усе на Марс, рушым усе на Марс. Можа там. Так што, можа там? Да. Бульба там расце, як мы ведаем, з аднаго фільма, таму неяк выжывем. Наше месца на Марсе. Ну што, пад канец у нас тэмкі пайшлі... Да не, я хочу сказаць, што якраз традыцыйная наша тэмка. Так? Да, канешне, палітвязні. Ну, такая традыцыйная, лёгенькая тэмка. Традыцыйнай гэтую тэмку дзела мода вызваляць па 30, 31, 32 чалавекі. Чаму цікава вось не гавораць, каго вызвалілі? Ну вось, што іх жа вызвалілі, яны ж ведаюць, каго яны вызвалілі. Ну, чыста з гледзяшча уладаў, можа быць, гэта нарэшце выкананне нейкіх законаў, персанальныя дадзеныя, гэта ўсё. Вось, можа быць, не лічыць патрэбным. Навошта нам ведаць, хто выйшаў? Не гаворыць, а можа не выпускаюць нікога. Просто пишуць, мы выпустили 32 чалавекі. Таму і пытанне, выпусцілі, а каго? А мы не скажам, значыць, можа, і не выпусцілі. Можа, не выпусцілі, да. Ну, твіт Міхася Ільіна не пра гэта. 16:34, памілаваныя яшчэ 32 палітвязня, 17:45 у Беларусі, плюс 13 новых палітвязняў. Так і жывем, сябры, который месяц, который год. Александр Дубіо 8 піша, наш биржавы індекс реплаять. Гэта твіт Міхася Ільіна, то бок індекс палітвязняў. Вверх, вверх, вниз, індекс палітвязняў. А заўтра яшчэ дададуцца нейкія палітвязні, і вось ужо тыя 30, якія выйшлі, ужо паглынуліся, і індекс расце. Атрымліваецца, да? Вось так і жывем. А што яшчэ ўвесь час расце, Алексей? Самаадзнака наша. Это, конечно, наш поспех і наша папулярнасць. Нашыя прагляды, і дзякуй вам, што глядзіце. Да, дзякуй. А яшчэ, конечно, гэта мы пра курс долара. Ну гэта ж... Меў я, дарэчы, размову з эканамістам Львом Львоўскім днямі. І вось што, вельмі мудрую думку сказаў Лев. Всё расклаў як проста боженька. Захоўвайце грошы ў далярах? Ён сказаў так, што у кароткатэрміновай перспектыве з доларам можа адбывацца все, што заўгодна. Ён можа крыху таннець, крыху даражаць. Так. Але ў доўгатэрміновай перспектыве гэта будзе ўсё роўна выглядаць вось так. Вось туды. Тренд. Да, таму, кажа, ну, вы можете все, што заўгодна рабіць. Набываць, прадаваць, там і гэтак далее. Але калі вы хочаце ведаць, што адбываецца, то адбываецца вось гэта. Ведаеш, я глядзеў адзін са стендапаў Славы Камісарынкі, і, в прынцыпе, у ім было прыкладна тое ж самае, калі да яго падыходзіць комік з Украіны Дзіма Раманаў, і кажа яму, а ты памятаеш хаця б калі-небудзь, каб долар таннеў? Он кажа, і я не памятаю. Это таму, што Слава так і не дабраўся да Польшчы, як я разумею. Таму што ў Польшчы такое адбываецца апошнія 1,5 гады. Я памятаю, долар спачатку падаражэў да 5 злотых, а цяпер каштуе ў раёне 4. Не, спачатку 3,8, а цяпер 4. Крыху адскок. Пасля выбараў, дарэчы, падняўся. А чай с вареньем пиша. Если бы не было деноминаций, то $1 сейчас стоил бы 338 миллионов рублей. Миллионов? Ці миллиардов? Миллионов тут написано. 338 миллионов рублей. Это рекорд среди стран экс-СССР. Даже у условного Туркменистана, я не ведаю, что такое условный Туркменистан? Ну, чай с малиновым вареньем. Банановая республика. Але ситуация у 38 разов лепш. 338 миллионов. Мне здаецца, нават, что тут недописанные нули. Ты маешь рацию. Потому что 4 нули мы отсекли у 16-м, 3 нули у мы отсекли у 2000-м. Это уже да, и 7. там, ну,
карацей, можа і мільярдаў, можа просто тут яшчэ была так сабе эканамісты у чая з малінавым варэннем, да? Але тым не менш. Ну, слухайце, да, нават уявіце, вось сёння типа долар там ужо некалькі дзён як перакрочыў 3,4, да? Так 3 рубля 40 копеек гэта на дадамінацыйная 2016 года грошы, гэта 34 тысячи рублёў за долар. 30, а на 34 тысячи. Подумайте, 34 тысячи рублёў за долар. Гэта не харчавацца. Гэта 8 гадоў таму, да? Ну і чым далей, тым мы будзем гэта ўсё. А згадайце, колькі долар каштаваў пасля папярэдняй дэвальвацыі ў 2011. Глядзіце, у 2011 у 2009 каштаваў 1,8. Не, у 2009 не за 2,1, у 2010 2,6, у 2000 там все адбылося, не 2,6, а 2600. Вось. У 2011 да што ты с этими рублями? 8600 пачаў каштаваць долар у канцы 2011 года, а у 2016, калі прабіралі дэвальвацыю, і вот давайте до нас 34 с 11 по 24 год 8600 versus 34 тысячи. Долар падаражэў у 4 разы. Вось мы живем, не ведаю, ходзім туды-сюды там. Даляр падаражэў, дзяцей дараджаем у школу, уже пайшлі в універсітэт. Даляр і еўра падаражэлі ў 4 разы, а беларусам все роўна выгодна ездзіць на закупы ў Еўропу. Ну, я памятаю, як было... Мне патрэбна яшчэ адна кансультацыя з Львом Львовскім. Не, глядзі, я памятаю, як было выгодна мяняць беларускія на еўры ў 2009 годзе і ехаць Польшчу, Нямецчыну, просто купляць там... Так калі курс трымалі. Так, да. Просто ты приезжаешь, и они сами здзіўляюцца, як беларусы эти все скупают Літве там. А зараз як бы ўжо не так, як бы гэта прыемна, але ўсё роўна едуць. На мяжы ўсё роўна чэргі. Так? Да таму што дэфіцыт, таму што просто ў Беларусі такого не достанешь. Будько піша. Помню, когда проводили последнюю деноминацию, вот он так само памятаешь, глядите, я посчитал, что если девальвация продолжится прежними темпами, то через 17 лет курс белорусского и российского рублей достигнет паритета. Так, это 2033 год. То бок я так разумею, что типа доллар будет каштаваць 100 рублёў тут и 100 рублёў ну, умовно, тут. Так, да? По 100 рублёў. После начала войны, похоже, это случится на гораздо более низкой отметке общего курса к доллару или евро. А мне так не сдается, потому что я не ведаю, России, в России... Да, ну вот 100 рублёў доллар каштуеце. А у Беларусі 3,4. 3,4, яшчэ доўга. Ну, яшчэ доўга расці. Но з іншага боку яшчэ і 17 гадоў не прайшло. Так что чакаем. Сябры, прыйшоў гэты час. Найлепшы твітам тыдня яго аўтарка Арыша Патриксці. Я назіраю, піша яна, як паралельна у адным чаце беларусы абмяркоўваюць новы кліп Каржа, так. У другім, дзе ў Дняпры ударылі міжкантынентальнай балістычнай ракетай, у трэцім пра каліноўцаў за кратамі ў Беларусі. Мы про Каржа и про баллистичную ракету не поговорили. Ну, хотя бы говорили про ядерную бомбу. Войну. Вось яна наша рэчаіснасць. І Арыша, якая, я так разумею, уваходзіць у шмат якую колькасць чатаў. Не, так это ўсё ў адным чаце. Не, у адным, у другім і ў трэцім. Окей. Яна бачыць, ведае і чуе гэта ўсё. Моя голова... все обознанные слухи. Моя голова закипела бы, конечно, от такого. И это все в один день и в один момент. Мы живем с вами, сябры, у страшный, тяжкий час. Не читайте новины, коли хочете быть здоровым. Тому, по-перше, новины замест вас будем читать мы, и будем вам их пераказывать словами твиттерских, самой лепшей аналитикой. А по-другое, бережите одно. Тут нагода звар'яцець у кожным чаце. А калі такіх чатаў некалькі, то і нагоду адпаведна X2, X3 нагодаў звар'яцець. Таму давайте берагчы аднаго і не даваць, ну ладно, не даваць. Ну давайте хаця б паменей аднаму нагодаў звар'яцець.
Алексей Сапрыкін, Павел Свердлов. Блаблашоўчык Чырык. Пабачымся неўзабаве. Пакуль.